Міністэрства падаткаў і збораў Беларусі ўзялося за льготнікаў на беларуска-польскім памежжы. Узмоцнены кантроль і праводзяцца правяранні. У ведомстве зазначылі, што выяўленыя выпадкі парушэння заканадаўства, калі асобы, якія маюць прыярытэт пры выездзе з краіны, карысталіся ім з асабістаю мэтаю. А менавіта ў якасці пасажыраў дапамагалі аўтамабілям за грашовае ўзнагароджанне хутка праходзіць памежны кантроль, што паставіла ў няроўныя умовы іншых грамадзянаў. З гэтай прычыны працаўнікі падаткавай, памежнай і мытнай службаў узмацнілі кантроль і праводзяць пільнае правяранне мэтаў паездак, ды іх адпаведнасць заяўленым пры афармленні дакументаў. Таксама для дачы тлумачэнняў выклікаюць асобаў, чые паездкі выглядаюць сумнеўнымі. У выпадку пацверджання выкарыстання незаконнай схемы ім пагражае штраф да 4200 рублёў, а таксама канфіскацыя атрыманых сродкаў. Каля 19 тысячаў камераў відэаназірання плануюць усталяваць у сталічных шматкватэрных будынках. У Менгарвыканкаме тлумачаць такую захаду неабходнасцю кантролю якасці выканання паслугаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Возможность установки камер видеонаблюдения могла бы способствовать более качественному оказанию жилищно-коммунальных услуг, непосредственно подтверждению их объемов выполняемых работ, ну и, соответственно, донесение информации до самих потребителей. На что мы хотели бы обратить внимание? В первую очередь на своевременный вывоз твердых коммунальных отходов с дворовых территорий, на уборку придомовых территорий непосредственно от листвы, непосредственно от снега, ну и, конечно, на покос территории. Кошту праекту ў Менгарвыканкаме не агучылі. Сцвярджаецца, што ўжо вызначаныя і ўзгодненыя з камунальнымі службамі месцы для ўсталявання камераў. На сённяшні дзень сістэмамі відэаназірання ў Менску абсталяваныя каля 430 шматкватэрных дамоў, у якіх працуюць каля 2000 камераў. З канца жніўня аплата за паркоўкі ў сталіцы будзе абавязковую, незалежна ад наяўнасці паркаматаў ці шлагбаума. Кантраляваць жа выкананне гэтага правіла таксама будуць пры дапамозе відэаназірання. Пры ігнараванні аплаты за паркоўку на адрас парушальніка будуць дасылаць паведамленне, і ў выпадку, калі той адмовіцца добраахвотна заплаціць усю суму, матэрыялы скіруюць у суд. Таму кіраўнік дзяржаўнага аб'яднання гаражы, аўтастаянкі і паркоўкі Андрэй Зыранаў папярэдзіў, што кіроўцам трэба больш увагі звяртаць на дарожныя знакі, разметку і інфармацыю пра ўсталяваныя тарыфы. У будучыні сталічныя ўлады плануюць удасканаліць сістэму кантролю. Яна аб'яднае ў сябе сэрвісы паркоўкі і эвакуацыі аўтамабіляў, а таксама дазволіць кіроўцам загадзя бачыць вольныя месцы і ажыццяўляць аплату зручнымі для іх спосабамі. Пасля візіту прэзідэнта Ірану Лукашенка запатрабаваў вызначыцца з развіццём ракетнай галіны. Журналісты нашай старонкі Алесь Наваборскі і Антон Бяздольны задаліся пытаннем, які лёс чакае беларускія «Іскандэры» і з чыёй дапамогай іх будуць вырабляць. Лукашенко падчас нарады, прысвечанай развіццю ракетабудавання, прызнаў, што ў Беларусі невялікі досвед у гэтай галіне і казаў пра супрацу з Расіяй ды Кітаем. Вайсковы аналітык Белсату, рэдактар праграмы «Прасвет» Зміцер Міцкевіч згадвае іншыя пражэкты рэжыму і мяркуе, што распрацоўванне беларускага «Іскандэра» чакае лёс беларускай вакцыны ад ковіду. Яе шмат анансавалі, доўга распрацоўвалі, але пакуль сабраліся наладжваць вытворчасць, штам віруса, на аснове якога рабілі вакцыну, стаў неактуальны. Краіны ж, на якія разлічвае Лукашенка, не спяшаюцца дзяліцца тэхналогіямі. Кітай і Расія не надта хочуць ствараць сабе канкурэнта на рынках трэціх краінаў. Не хочуць, каб Лукашенка прадаваў іхныя ракетныя комплексы, якія яны і самі могуць прадаваць, у тым ліку прадаваць самому Лукашенку. Блефам лічыць заявы Лукашэнкі пра ракетабудаванне і ўкраінскі спецыяліст у ракетна-ядравым узбраенні, былы працаўнік ракетнага канструктарскага бюро Александр Качаткоў. На ягоную думку, спадзевы Лукашэнкі на зборачную вытворчасць, прафінансаваную Расіяй, калі ў самой Расіі скончацца магутнасці. Цалкам думкі экспертаў чытайце на нашай старонцы. На фоне абмеркаванняў магчымага пагаднення аб гарантыях бяспекі для Ўкраіны спецыяльны пасланнік Трампа Кіт Келах прыедзе сёння ў Кіеў. Пра гэта паведамляе карэспандэнт агенцтва Reuters Грэм Слетары. Згодна з ягонай інфармацыяй, Келах прабудзе ва ўкраінскай сталіцы 2 дні. Ён сустрэнецца з палітычным кіраўніцтвам Украіны, каб абмеркаваць, цытата, «дыпламатычны шквал апошняга тыдня», а таксама возьме ўдзел у святочных падзеях з нагоды Дня нацыянальнага сцяга і Дня незалежнасці Ўкраіны. Варта зазначыць, што падчас мінулых візітаў Келага ў Кіеў расейцы не наносілі удараў па ўкраінскай сталіцы. Таму і сённяшні візіт спецпасланніка Трампа ўжо назвалі своеасаблівай абаронай для Кіева ў святочныя дні. Падчас сустрэчы ў Белым доме з кіраўніком ФІФА Джані Інфантына Трамп ізноў загаварыў пра вайну ва Ўкраіне.
Амерыканскі прэзідэнт нагадаў, што цягам 2 тыдняў сітуацыя з канфліктам павінна вырашыцца. Менавіта такі тэрмін Трамп вызначыў пасля сустрэчы з Пуціным на Алясцы, ды зеленскім і еўрапейскімі лідарамі ў Вашынгтоне. Чакаецца, што за гэты час Расія і Украіна правядуць сустрэчу і, маўляў, ад яе вынікаў будзе залежыць наступны крок Злучаных Штатаў. Што ж, тады я прыму пастанову пра тое, што мы будзем рабіць. І гэта будзе важная пастанова. І гэта будуць або маштабныя санкцыі, або маштабныя мыты, або і адно, і другое. Ці мы нічога не зробім, скажам, што гэта вашая барацьба. Слухайце, я б ніколі не браў удзелу ў гэтай вайне, калі б быў прэзідэнтам. Вы б ніколі не зрабілі гэтага, у вас не было б гэтай вайны. У літоўскім Каўнасе паліцыя выкрыла цэлую фабрыку для вытворчасці кантрафактных цыгарэтаў. Сярод затрыманых ёсць і грамадзяне Беларусі. Згодна паведамленню крымінальнага паліцэйскага бюро Літвы, у хадзе аперацыі для ліквідацыі нелегальнай вытворчасці было затрымана 11 асобаў, працаўнікі фабрыкі і арганізатары супрацьзаконнай дзейнасці. Колькі з іх грамадзянаў нашай краіны у паліцыі не паведамляюць. Аднак дадаюць, што затрыманыя беларусы мелі досвед працы на падобнай вытворчасці і фактычна працуюць на адной з беларускіх тытунёвых фірмаў. За сотні нелегальная фабрыка ў Каўнасе прадукавала да 200 карабоў цыгарэтаў. Агульны аб'ём вытворчасці за час яе дзейнасці склаў каля 6,5 мільёнаў пачак. Агульным коштам прыкладна 30 мільёнаў еўраў. Беларускія кантрольныя органы незадаволеныя дзейнасцю расійскага маркетплейсу. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю указала на парушэнні ў дзейнасці кампаніі «Азон». Падчас правяранняў у асартыменце тавараў на маркетплейсе выявілі прадукцыю з неадпаведную для айчыннага рынку якасцю – пасцілу і мяса. У ведамстве таксама зазначылі, што раней указвалі «Азону» на недакладную інфармацыю датычна некаторых тавараў, парушэнні правілаў продажу алкаголю і касметычных вырабаў паходжання з краінаў, вызначаных як недружалюбныя. Агулам цягам першага паўгоддзя Марх паведаміў аб правяранні 124 інтэрнэт-крамаў. Парушэнні зафіксаваныя ў 90% выпадкаў у 112 інтэрнэт-гандляроў. У новым навучальным годзе набываюць моц змяненні, унесеныя раней у Кодэкс аб адукацыі Беларусі. Школьнікаў чакае даволі шмат новаўвядзенняў. Галоўнае, да чаго трэба рыхтавацца вучням і іхным бацькам, сабрала на нашай старонцы Ганна Ганчар. Адна з асноўных навінак змененай школьнай праграмы – дадатковы урок фізкультуры. Зараз іх будзе 3 замест ранейшых 2 ува ўсіх класах. У 10-11 класах уводзіцца новы прадмет «Гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі», які заменіць 2 прадметы, што вывучаліся раней – «Гісторыя Беларусі» і «Сусветная гісторыя». У вясковых і спецыялізаваных школах у выпускным класе навучаць кіраваць аўтамабілем. Для 10 класаў уводзяцца абавязковыя навучальна-палявыя зборы, якія будуць трываць 10 дзён. Раней такая практыка датычыла толькі вучняў ваенізаваных навучальных установаў. Цяпер яе пашырылі на ўсе агульнаадукацыйныя школы. Шмат пісалі ў медыях і пра новы факультатыў «Асновы кіравання квадракоптарам» з сімулятарамі і практыкаю. Пашыранае меркаванне, што з'яўленне такога факультатыву – паўтарэнне расійскай ініцыятывы, дэманстрацыя Лукашэнкам падтрымання Пуціна і рыхтаванне да наступных крокаў, у тым ліку да ўцягвання Беларусі ў вайну. У Беларусь вяртаецца непагадзь. Сёння ў краіне сіноптыкі абяцаюць пераменную хмарнасць. На паўночна-заходняй частцы кароткачасовыя дажджы. Аднак паветра прагрэецца да 22 градусаў. А вось у нядзелю будзе халадней ад 13 да 20 градусаў. Дажджы пройдуць на большай частцы краіны, вецер узмацніцца да 18 метраў за секунду. Няўстойлівае надвор'е пратрымаецца да сярэдзіны наступнага тыдня. З чацвярга чакаецца пацяпленне. На паўночным захадзе да 26 градусаў цяпла. Пры гэтым на паўночным усходзе толькі плюс 16. Месцамі працягнуцца дажджы і нават пройдуць навальніцы. Больш поўная інфармацыйная карціна дня чакае вас у вечаровым выданні «Аб'ектыву», а таксама ў сацыяльных сетках Белсату. Я ж з вамі развітваюся і заклікаю да актыўнасці пад нашым выданнем у Ютубе, але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.